Красны бераг – гэта вёска на паўднёвым усходзе Беларусі, размешчаная ў далечыні ад буйных гарадоў. А да Флорыды, ад Краснага берага, адлегласць проста велізарная, звыш за 5600 міляў. Першая, дакладна вядомая, пісьмовая згадка пра гэтую вёску – дакумент 1528 года аб продажы мясцовым памешчыкам сваіх драўляных будынкаў іншаму ўладару. У тым жа 1528 годзе было скончанае будаўніцтва капэлы святога Георгія ў Віндзарскім замку ў Вялікабрытаніі. У 1528 годзе караблі Эрнана Картэса упершыню даставілі ў Еўропу з Амерыкі некалькі мяхоў какава-бабоў, напой з якіх атрымаў назву шакаляда. У 1528 годзе нарадзілася Ганна Аўстрыйская. Ганна і ейны муж Альбрэхт, герцаг баварскі, шмат зрабілі для развіцця культуры. Напрыклад, яны заснавалі баварскую дзяржаўную бібліятэку, у якой захоўваюцца шматлікія каштоўныя рукапісы, такія як песня пра нібэлюнгаў і зборнік сярэднявечнай паэзіі Карміна Бурана. Наогул, вядома яшчэ 8 Ганнаў аўстрыйскіх з дынастыі Габсбургаў. Можна было б распавесці пра кожную з іх. Але вернемся да нашага Краснага берага. Дарэчы, у Беларусі ёсць яшчэ як мінімум 7 вёсак з такой жа назвай. Слова «красны» па-беларуску – гэта сінонім да слова «прыгожы». Але па-руску гэтае слова абазначае чырвоны колер. Асабліва трапяткое стаўленне бальшавікоў да чырвонага колеру прывяло да таго, што пасля кастрычніцкай рэвалюцыі Красны бераг часта называюць чырвоным. На жаль, слова «чырвоны» таксама падыходзіць. Вельмі часта гэтая вёска была ў эпіцэнтры жорсткіх баёў, у якіх гінула шмат людзей, а вада ў рацэ змешвалася з крывёю. У 1654 годзе падчас нападу Расіі на Рэч Паспалітую Красны бераг і навакольныя вёскі былі амаль цалкам знішчаныя. У 1708 годзе Красны бераг апынуўся на шляху войскаў шведскага караля Карла XII. 20 лістапада 1917 года на мясцовыя чыгуначныя станцыі рэвалюцыянеры на бронецягніку перамаглі байцоў Арэнбургскага ударнага батальёна. Так у Беларусі пачалася грамадзянская вайна. А ў 1943 годзе у вёсцы Красны бераг быў створаны дзіцячы донарскі канцлягер. У 1890-93 годах на паўночнай ускраіне Краснага берага з'явілася сядзіба гатоўскіх козелаў-паклеўскіх, якая складаецца з гаспадарчых пабудоў, англійскага парку, створанага на беразе ракі Добасны па праекце знакамітага садавода Францішка Шанера, і сядзібнага дома, пабудаванага па праекце прафесара архітэктуры Віктара Шротара. Маёнтак належаў сям'і генерала Міхаіла Гатоўскага, таму палац пабудаваны ў выглядзе літары Г, а таксама яго дачцэ і зяцю Вінцэнту Станіславу Козел-Паклеўскаму. Таму над балконам галоўнага ўвахода размешчаны сямейны герб Козел-Паклеўскіх. Пасля рэвалюцыі 17 года у палацы праводзіліся сельскагаспадарчыя курсы, а ў часе Другой сусветнай вайны ў сядзібе дзейнічаў нямецкі шпіталь.
Гэта зберагло будынак ад разбурэння. У 1996-2015 годах была праведзеная рэстаўрацыя сядзібнага дома і яго інтэр'ераў. Міхаіл Гатоўскі шмат падарожнічаў і жадаў аб'яднаць у адным будынку ўсе архітэктурныя элементы, якія яму падабаліся. Будынак выглядае так, быццам сышоў са старонак фэнтэзі ці як казачны палац. Складана адназначна вызначыць архітэктурны стыль гэтага будынка. У ім прысутнічаюць элементы готыкі, рэнесансу, ампіру і мадэрну адначасова. Гаспадары сядзібы, Козел-Паклеўскія, хацелі, каб іх дом ахоўваўся звышнатуральнымі сіламі і размясцілі на будынку і ўнутры яго шмат сімваляў. Лічылася, што кажан, які пралятае каля дома, адганяе хваробы і нячыстую сілу. Ружа – сімваль сусвету, які пастаянна зменьваецца і адкрывае перад намі свае новыя грані. А дубовае лісце сімвалізуе сілу, магутнасць, трываласць, барацьбу і перамогу. Гаргулья у гатычнай архітэктуры – гэта элемент для адводу дажджавой вады з даху і ад сцяны будынка. Звычайна гаргульі выглядаюць як чароўныя жывёлы ці хімеры. Лічыцца, што такія статуі з'яўляюцца захавальнікамі будынка, адпужваючы злых духаў. У наш час гаргульямі часта клічуць дэманічных істотаў у фэнтэзі, коміксах, фільмах і кампутарных гульнях. Панская лесвіца і падлогі ў пярэднім пакоі зробленыя з бетону, які быў на мяжы 19 і 20 стагоддзяў вельмі модным і дарагім, даражэй за мармур, матэрыялам. Свяцільні – коўка ручной працы. На іх ёсць кляймо 1892 год. Супрацоўнікі музея кажуць, што іх зрабіў кавальскіх справаў майстар Канстанцін Гензель. У палацы шмат дэкаратыўныя ляпніны з гіпсу. Дэкаратыўная, ювелірна вытанчаная ляпніна ўжо на працягу некалькіх тысячагоддзяў упрыгожвае інтэр'еры. Трэба абпаліць гіпсавы камень, змяшаць парашок з вадой, запоўніць ім хворму і даць высахнуць на сонцы. Трывалыя і прыгожыя элементы для дэкарыравання інтэр'ера гатовыя. Вандруючы з пакоя ў пакой, можна вывучаць архітэктурныя стылі. Пярэдні пакой з ажурнай ляпнінай і вітражамі – гэта готыка. Сталовая ў раманскім стылі з ляпнымі размаляванымі столямі. Гэта не разьба па дрэве. Бальная заля ў стылі Людовіка XVI. Пакой у стылі маньерызму упрыгожаны маскамі міфічных істотаў, якія засцерагаюць уладароў маёнтка ад усяго благога. Пакой у стылі ракако. Унікальная, адзіная ў Беларусі заля у арабскім стылі альгамбра. Унутры каміна быў патаемны ход, па якім можна было патрапіць у памяшканне, дзе гаспадары захоўвалі грошы і каштоўнасці. Утульныя жылыя пакоі. Напрыканцы давайце палюбуемся дробязямі.